Уважаные браты и сестры, трываем с вами у Великим посте, и так традиционно Великий пост у нас атаясамліваецца с пакутай, с чымсьці смутным, с часам, калі трэба выракацца, адмаўляцца ад нечага. Ну, агульна, так спрашчаючы, можна сказаць, што час Великага посту – гэта такі смутны час. Але цікава, таму што на самым пачатку Великага посту сёння у нядзелю мы чуем Евангелле, якое не зусім пра смутак. Пра што мы чуем у Евангеллі? Христос аб'яўляе сваю боскасць, паказвае, што Ён не толькі чалавек, што Ён сапраўдны Бог, паказвае гэта сваім вучням. І паглядзіце, што вучні там на працягу гэтай гісторыі яны у іх праходзяць некалькі эмоцый ад вялікага задавальнення. Паглядзіце, Пётр, ён, калі ўсё гэта ўбачыў, ён сказаў: давайте тут астанемся, тут вельмі прыемна. Гэта было на пачатку. А калі пачуўся голас Бога Айца, які сказаў, што Христос – гэта мой сын, яго слухайце, раптам вучні спужаліся, перажылі страх. Такі страх, што аж Христу трэба было іх супакойваць. І вось цікава, да? Чаму гэта Евангелие прыходзіць нам у часе посту? Мы нібыта так настраиваемся на Великі пост, такую трэба перажыць у смутку, ніякай радасці не павінна быць, аддаляем ад сябе розныя забавы, нейкія гучныя штосьці такое, вось хочам перажыць яго вось такую канцэнтрацыю ў нейкім такім смутку за свае грахі. Але Христос сёння прыходзіць з радасцю, на першы момант з радасцю, што Ён сапраўдны Бог. Увогуле, паглядзіце, ну гэта, нават шчыра кажучы, для мяне гэта таямніца, чаму? Але Христос перамяняецца толькі перад 3 вучнямі. Мы ведаем, што за Христом хадзіла шмат вучняў. З гэтых вучняў он выбраў 12 так званых апостолаў. Але калі ідзе на гару Табор, вось пра што мы чытаем, ён бярэ толькі 3. Калі уважна пачытаем Евангелие, то знойдзем яшчэ такія моманты, калі Христос будзе браць вось гэтых 3 апостолаў: Пятра, Якуба і Яна. Калі? Першы момант, калі Христос не аздаравіў, а уваскрасіў дачку Яіра. Памятаеце, быў такі момант, калі да Христа прыйшоў бацька Яір і казаў, што моя дачка памерла. І вось, уваходзячы ў дом, Христос узяў Пятра, Якуба і Яна. Ёсць яшчэ адзін момант у Евангелі, калі зноў-такі вось гэтыя 3 апосталы ідуць за Христом, толькі яны. Это момант малітвы ў аліўным садзе. Христос ідзе ў аліўны сад, пакідае ўсіх апосталаў, бярэ толькі 3, але ў пэўным моменце і іх пакідае і адыходзіць на нейкую адлегласць, але яны бачаць Христа. І там пачынае маліцца. І мы памятаем пра гэтую малітву, калі Христос перажывае, што зараз надыдзе момант ягонай мукі. Ён перажывае, прымае гэтае рашэнне ісці і выканаць волю Айца. І чамусьці Христос дазваляе гэтым 3 вучням быць сведкамі гэтых здарэнняў. Уваскрашэнне дачкі Яіра, прымяненне яго на гары Табор і яго малітвы, цяжкай, крывавай малітвы ў аліўным садзе. Звычайна каментуецца гэты факт тым, што гэтым вучням трэба будзе прайсці праз цяжкія выпрабаванні. І таму Христос падмацоўвае іх веру, робячы іх сведкамі надзвычайных цудаў, надзвычайных здарэнняў, каб тады, калі прыйдзе выпрабаванне, гэтыя вучні маглі вытрываць у веры. Гэта прыгожа.
Я думаю, што Бог, ён часамі так робіць. Але ведаеце, глядзячы на Пятра, Пётр, які быў сведкам воскрашэння, быў сведкам перамянення, такога перамянення Хрыста, якое напоўніла яго радасцю, які чуў голас Бога, голас, які спужаў яго. Пётр, які бачыў, як Христос маліўся ў аліўным садзе. Ці вытрываў Пётр у момант выпрабавання? Не вытрываў. Ці дапамагло яму гэта? Ведаеце, напэўна, момант самага крытычны момант выпрабавання не хапіла гэтай веры. Але я думаю, што факт таго, што паказваю, чаму вучыў Христос і Пятра, і іншых вучняў, паўплывала на тое, што Пётр, не гледзячы на сваю здраду, змог вярнуцца. І ведаеце, таксама можна паглядзець і на другіх апостолаў, якіх Христос за сабой бярэ. Якуб. Якая яго гісторыя? Ён адзін з першых, он першы апостол, які аддаў сваё жыццё за Хрыста у Іерусаліме. У месцы, дзе он амаль што паўтарыў лёс Хрыста. Христос пра гэта ведаў. Ян быў да канца сведкам усяго, што адбывалася з Хрыстом ягонай смерці. Ён да канца быў сведкам таго, як пасля воскрашэння, увогуле быў сведкам у воскрашэнні, і пасля воскрашэння ён бачыў, як касцёл развіваецца. Традыцыя нам кажа, што апостол Ян, ён адзіны, хто памёр, здаецца, сваёй смерцю з апостолаў. Ян, які бачыў усё гэта, які ў канцы канцоў запісаў для нас кнігу Апакаліпсіса. Мы пра яе ведаем. Напэўна, гэта тое, што Христос для іх рабіў, менавіта для гэтых трох вучняў, дзесьці дапамагло вытрываць да канца. Дзесьці нават гэтага не хапіла. Але Христос ведае, што гэтыя людзі, гэтыя тры апосталы адыграюць важную роль. Мне чамусьці з гэтых траіх вельмі блізкі, конечно, прыгожа казаць, вельмі блізкі Пётр. Але ведаеце, што мне блізка ва ўсёй гэтай гісторыі? Не тое, што Пётр, ён самы важны з апостолаў. Мы кажам, што Пётр, гэта першы, как мы сёння кажам, рымскі папа. Это першы, хто меў уладу над іншымі апостоламі. Але ведаеце, у чым прыгажосць усей гэтай гісторыі Пятра? Пётр, будучы сведкам таго, што робіць Христос, бачыць, што Христос і ягоная любоў большая за грэх. І ён гэта дасвядчае на самім сабе. Згадзіцеся, што гэта не згодна з нашай людской логікай, з нашым спосабам будаваць жыццё і будаваць грамадства, калі Пятра, які здрадзіў, ставіць галоўным. У нас так не робіцца. Калі хтосьці здрадзіў, то гэты чалавек павінен панесці кару і быць выкінуты. Так жывём, так працуе наша людская свядомасць. Што паказвае нам Бог? Што твой грэх, што Бог, ён большы за твой грэх. Што ягоная любоў, яна большая за твой грэх. І я думаю, што, ведаеце, у духоўным жыцці гэты досвед сваёй слабасці і моцы Божага прабачэння з'яўляецца ключавым. Ключавым для таго, каб ты за сабой вёў іншых людзей. Бо цяжка казаць, што кожны павінен праз гэта прайсці. Мы і так пройдзем праз свае здрады, праз свае грахі. І калі сапраўды будзем адкрытыя, то дасведчым Бога, які прабачае. Але досвед такой,
Толькі такі досвед дазваляе весці за сабой іншага чалавека. Не паганяючы яго, прымушаючы і змушаючы, кажучы, што ты павінен быць верным, ты павінен саблюдаць усе запаведзі, ты павінен і так далей, і так далей, і так далей. Чалавек, які ведае свае слабасці, ведае і разумее слабасць іншага чалавека. Таму сёння, дарагі браты і сёстры, мы становімся перад гэтай гісторыяй перамянення Хрыста. Хрыста, які перамяніў людскую логіку першых апостолаў, які паказаў ім, што найважнейшае гэта не наказанне за грэх, а любоў, міласэрнасць і прабачэнне. І што гэта дае фундамент для таго, каб быць узорам для іншых, каб весці за сабой іншых людзей, каб поўніць нейкую функцыю ў касцёле, выконваць службу ў касцёле. Вось гэта прыклад жыцця святога Пятра. Таму, дарагі браты і сёстры, напэўна, у нашым жыцці Бог таксама нам дае моманты важныя. Я казаў вам, я не ведаю, чаму вось Бог менавіта гэтых траіх выбірае, чаму іншым гэтага не паказвае. Напэўна, проста робіць гэта інакш. І для нас таксама. Для кожнага з нас персанальна, асобна. Бог мае сваю дарогу, свой шлях. І кожнаму з нас паказвае, прагне аб'явіць, паказаць сваю боскасць, паказаць сваё прабачэнне. Часамі ты гэта разумееш, часамі для гэтага разумення табе патрэбны годы, каб да гэтага дайсці. Часамі ты можаш зразумець гэта галавой, але не сэрцам. Ты будзеш гаварыць правільныя рэчы, правільна ўсё казаць, але не жыць так. Бо яшчэ не часта, яшчэ тваё сэрца, оно не зразумела гэтага. І ў кожнага будзе свой момант перамянення, свой момант вось гэтай гары Табор, калі ты убачыш, што для цябе зрабіў Бог, калі ты гэта зразумееш, калі ты з аднаго боку, можа, з вялікай радасцю усвядоміш сабе, што Бог быў з табой нават у тыя моманты, калі ты сам сабой пагарджаў, калі ты сам сябе ненавідзеў. А можа, часамі нават спужаешся таго, колькі ты змарнаваў Божай ласкі, колькі Бог стукаўся да цябе, а ты не чуў і не звяртаў увагі. Але Бог больше нават за гэтае. І вось гэтае перамяненне, это тое, да чаго мы увесь час пробуем звяртаць наш позірк. І вялікі пост – это таксама час, калі мы асабліва пробуем гэта рабіць праз рознымі спосабамі, праз пастанаўленні велікапосныя, нейкія практыкі, больш малітвы ці нейкія вырачэнні ці пастанаўленні, розныя рэчы, якія нам маюць нагадаць вось гэтую праўду, перамяняць нас, адмяняць нашае жыццё, змяняць нашу логіку жыцця, вось так, як мы па-людскі лічым, павінна выглядаць нашае жыццё. Аказваецца, што па-людскі это далёка не па-божаму. Важна, я вам заўсёды пра гэта кажу, важна быць чалавекам і ўмець па-чалавечы паступаць з іншымі. Это важна. Але прыходзяць моманты ў жыцці, калі ты разумееш, гэта важна, але гэтага недастаткова. І па-божаму можа аказацца зусім логіка Божая, она зусім іншая. Ведаеце, гэты момант прыняць немагчыма без досведа Бога, без досведа таксама яго вялікага прабачэння, яго вялікай міласэрнасці. Таму для мяне асабіста, дарагі браты і сёстры, гэта Евангелие, перамянення Хрыста, гэта заклік да майго асабістага перамянення. Не толькі паўстанне з грахоў, это важна, это вельмі важна,
змагання са сваімі слабасцямі, спакусамі і грахамі. Это важна. Але перамяненне майго сэрца, каб я урэшце рэшт заўважаў, альбо часцей заўважаў тое, што для мяне робіць Бог, тое, што Ён ёсць са мною, тое, што Ён большы за мой грэх, тое, што Ён не хоча караць, а хоча ратаваць мяне любымі спосабамі. Каб маё сэрца знаходзіла такога Бога. Каб вось маё сэрца нават у хвіліны здрады, граху і цяжкасці было падобным да сэрца святога Пятра, які знайшоў сабе сілы да Хрыста вярнуцца, не гледзячы на здраду, які не пабаяўся у важны момант прыйсці да Хрыста і прызнаць сваю здраду, які толькі ў ім бачыў свой ратунак. Каб нашае сэрца было такім. Амэн.